рада вас видеть сегодня на нашем Дне театра. Как вы знаете, День театра не сегодня. День театра в марте. Но так как в марте мы не могли с вами встретиться, на это были свои причины, мы решили с теми людьми, которые хотели этого, которые нам звонили, просили и спрашивали, будет ли наш вечер, мы с ребятами поговорили и придумали план «Б». Так вот, сегодня День театра, план «Б». План Бакман. Все началось с вот этой книги. Ну, как вы знаете, у нас читки. Мы будем с вами читать произведения. Вспомните, как в детстве вы сидели на кровати, укрывшись одеялом, и вам родители читали ваши первые книжки. Это было прекрасно. И вы могли придумывать свой собственный мир. Так и здесь. Мы собираемся с вами для того, чтобы вы, услышав настоящее слово, интересное слово, могли вместе с актерами, вместе с режиссерами и нами, театром студии, попробовать, ну, как вам сказать, услышать материал, могли его размять, попробовать, как это будет, может быть, потом в дальнейшем из этого получится какое-то произведение. Ну так вот, все началось вот с этой книги Фредерик Бакман «Вторая жизнь Уве». Эту книгу Фредерик Бакман написал в 2012 году, и она стала мировым бестселлером. Фредерик Бакман — это шведский писатель, и у него вышло уже достаточно много произведений. Сегодня мы с вами будем читать 3 новеллы. 3 новеллы. Первую новеллу будет читать актеры Белорусского театра «Лялька» як заўсёды. Во второй части выступит актер Национального академического драматического театра имени Якуба Колоса, но сегодня они с мощной поддержкой студентов колледжа искусств. И в третьей части все будет работать для вас театр-студия современной хореографии, тоже будет рассказано пластическим языком. Ну и вот. Вы не волнуйтесь, это будет не такая толстая книга, как «Вторая жизнь Уве». Вы почитайте, это очень достойное произведение, потому что мир ужасен, жизнь порой невыносима и, кажется, не имеет никакого смысла. Но Фредерик Бакман считает иначе и излагает свою позицию очень увлекательно и трогательно до слез, сквозь смех. Мы с вами будем читать вот это. И как вот оно сделано у Фредерика Бакмана, у него вот так вот сначала 2 книжечки в одной, а потом 3. Вот они вот так. Мы как он их запаковал, как он их вам предложил, так мы и пойдем. Итак, я хочу вам представить Михаила Кремчука, это режиссер Белорусского театра «Лялька». Я надеюсь, вы видели его совершенно чудесные произведения, ну, например, «Продаденный смех». Я вам просто искренне рекомендую, потому что я тоже работала в этом спектакле. И я хотела бы, чтобы вот именно начали мы со слов самого Фредерика Бакмана, потому что лучше него не скажет никто. Итак, я предоставляю слово режиссеру Михаилу Фредерику Бакману. Фредерик Бакман «Сделка всей жизни». Это несколько слов перед всеми остальными словами. Этот рассказ о том, чем ты готов пожертвовать ради спасения жизни, когда на кону не только твое будущее, но и твое прошлое. Не только места, куда ты стремишься, но и уже оставленные тобой следы. Ради кого ты готов от всего этого отказаться. Я писал эту историю поздним вечером незадолго от Рождества 2016 года. Рядом, руку протяни, спали жена и дети. Я чувствовал страшную усталость. Весь этот год, который был странным и тянулся очень долго, меня не оставляли мысли о выборе, который вынуждены делать люди. О том, что всегда и всюду нам приходится выбирать то или другое, пойти поиграть или остаться дома. Мы влюбляемся и засыпаем в объятиях друг друга, но однажды вдруг понимаем, кто-то должен встряхнуть нас как следует, чтобы мы осознали, что такое время. И я попробовал рассказать об этом историю. Ее напечатали в местной газете моего родного Хельсинборга, города на самом юге Швеции. Места, где происходят события, вполне реальны. За углом той больницы находилась моя школа, а бар, где выпивают герои, принадлежит друзьям моего детства. Несколько раз я и сам там набирался как следует. И вам, если вдруг окажетесь в Хельсинборге, настоятельно рекомендую.
Теперь мы с семьей живем на 600 километров севернее, в Стокгольме. И сегодня задним числом я сознаю, что тогда, сидя на полу возле кровати, на которой спали жена и малыши, пытался разобраться не только с любовью и смертью, но и с городом, где вырос. Наверное, это понимание сидит в каждом из нас глубоко-глубоко. От своего города не уйти никуда, но и назад не вернуться. Потому что он больше не твой, с ним уже не поладить ни с его улицами, ни с мостовыми. Разве что с тем человеком, которым ты был когда-то. И, возможно, простить себя за все, чем ты собирался стать, но так и не стал. Наверное, мой рассказ покажется вам странным, но он не длинный и скоро кончится. Но хочется верить, что тот прежний мой «я» прочитает его и согласится, что вышло, не так уж и паршиво. Думаю, мы с ним могли бы сходить попить пиво, потолковать о выборе. Я показал бы ему фото жены и детей, а он сказал бы: «Нормально, ты все сделал нормально». Как бы то ни было, эта история вот она. Спасибо, что не пожалели на нее времени. С любовью, Фредерик Бакман. Фредерик Бакман. Пагадненне ўсяго жыцця. Інсцэніроўка Вольгі Прусак. Дзеючыя асобы. Мужчына, жанчына, дзяўчынка, трусік, доктар, бармен. Сцена першая. Узбярэжжа мора, вечаровыя агні. В акно утульнага бару. За ім фігуры людзей. Паціху плыве час. Размовы, напоі, бесклапотнасць. Ветлівы бармен абслугоўвае наведнікаў. Перад вакном на вуліцы машына. У ёй мужчына ностальгічна назірае за тым, што адбываецца ў бары. Усе бацькі раз-пораз дазваляюць сабе хвілін 5 посядзець у машыне перад домом, просто посядзець. Падыхаць глыбей ды сабрацца з сіламі, раней чым зноў узяць на сябе ўсю адказнасць. Прыняць задушлівыя патрабаванні, быць добрым і ўсё вытрымліваць. Усе бацькі ведаюць гэтыя 10 секунд у пад'ездзе з ключом у руцэ перад тым, як уставіць яго ў замок. Я быў шчыры. Я чакаў адно імкнення, а потым збег. Я з'язджаў усё тваё дзяцінства. Бармен падыходзіць да вакна, задуменна глядзіць удалечыню, дзе адбіваюцца ў спакойным моры гарадскія агні. Успамін. Размова ў цемры. Тата, я боюсь. Ты жартуеш. Як можна баяцца начнога неба? Боюсь. Але чаму? Зірні зоркі, якія прыгожыя там, наверсе. Зорки унізе, под нами. Ты нічога не блытаеш? Я докладно ведаю. Я боюсь звалиться туды, у тему. Я ж таки легкий, а земля так хутко крутится. Кто тебе такое сказал? Насамрэч, мы живем у глубокой, утульной пячоры. А небо гэта камень, што ляжыць пры ўваходзе. А зорки? Зоркі гэта шчыліны, праз якія прабіваецца сонечнае святло. Як гэта? Як твои вочы. Твои вочы для мяне тое самае. Маленькія шчыліны, праз якія струменіцца святло. Смешно? Мне таксама смешна. У мяне нарадзіўся сын, які хоча жыць глыбока пад зямлёй. У мяне, што марыў жыць высока-высока панад усімі. Канец успаміну. Бармен, здаецца, заўважае чалавека ў машыне. Паспешліва выходзіць на вуліцу. Кіроўца цісне на газ, машына ад'язджае. Сцэна другая. У машыне. Кіроўца напружана глядзіць у ноч. На заднім сядзенні
жанчына ў шэрым швэдры з папкай у руках. Ён жа прасіўся жыць з табой. Жыццё наогул несправядлівае. А колькі? Колькі яму было тады? 11-12, не ведаю. Яны з маці з-за чагосьці моцна пасварыліся. Ён сеў сярод начы ў аўтобус, прыехаў да мяне. Быў у істэрыцы, рыдаў, размазваючы соплі па дыване ў маёй вітальні. І што? Тады ты яго і згубіў? А што я мог зрабіць? У мяне праца. А чым ты займаешся на працы? Зарабляю грошы. Усе іх зарабляюць. Не. Большасць проста выжывае. Яны думаюць, быццам іх рэчы маюць нейкую каштоўнасць. Але яе не існуе. Зусім? Зусім. У рэчаў ёсць толькі кошт. Ну, канешне, канешне. Але скажы, што мае каштоўнасць для цябе? Час. Час. Ведаеш што? Увагу дзяцей назад не вернеш. Час, калі яны тебе слухаюцца нязветлівасці, гэты час мінае першы. Я тут паварочваю. Машына спыняецца, жанчына выходзіць. Застаецца на тратуары адна. Так, значыцца, толькі час. Дастаўлена, дастаўлена, дастаўлена. Накіраваць. Закрывае папку, сыходзіць. Сцена 3. Больничный холл. Зялёны куток, пальмы і фікусы ля вакна. У цэнтры хола чырвонае крэсла. Побач дзяўчынка. Яна старанна фарбуе крэсла чырвонай крэйдай. За ёй назірае вялікі плюшавы трусік. Колькі крэйдачак ты ўжо змалявала? 22 коробки. Мне дадуць яшчэ. Усе аддаюць мне свае крыльдачкі. А ты думаеш вось так выфарбаваць сваю хваробу? Не, просто гэтае крэсла хоча быць чырвоным. Ты мне дазволіш пасядзець на ім? Так, калі табе будзе страшна, ты зможаш пасядзець. Калі сядзіш на чырвоным крэсле, робіцца не страшна. Ну, вядома. Ты хутка памрэш, так? Усе людзі паміраюць. Проста некаторыя праз 100 000 гадоў. А я, можа, заўтра раніцай. Я спадзяюся, што ўсё ж такі не. Пасадзі мяне на крэсла, калі ласка. Ну, табе лепш? Так, ужо не так страшна. То давай гуляць у нашу гульню. Давай, придумляй пытанне. Кім ты будзеш, калі вырасцеш? Калі вырасту, я буду... О, доктором! Ай, доктор мне надокучила. Буду инженером. Ай, инженером так само уже была. А можа, касмічным паляўнічым, а? О, вырасту, буду космічным паляўнічым. Гэта яна! Яна ідзе! Кідаецца на ўцёкі ў палату, да чырвонага крэсла падыходзіць жанчына ў шэрым швэдры. Глядзіць у спіну дзяўчынцы, раскрывае папку, ставіць рыску. Накіраваць. Сцена 4. У кабінеце доктара. Напружанае маўчанне. Я разумею, як вас гэта ўзрушыла. І Не. вядома, вы ўзрушаны, але Не. пры вашым дыягназе лепш Я не разрушен, я же сказал. Я просто подводжу баланс. Прабачце,
Баланс усяго, што я пабудаваў, усіх слядоў, што па сабе пакінуў. Ах, так, вядома. Ваши прадпрыемствы, ваша нерухомасць, актывы, так? Усяго ж не злічыш. Так, я не просты чалавек. Калі я памру, пра гэта даведаюцца ўсе. Газеты пісалі пра вашыя грошы. Грошы для мяне не грошы, не тое, што для вас. Я іх не назапашваю, не пералічваю, не трывожуся за іх. Яны для мяне проста бал, адзнака поспеху. Прабачце, а можна асабістае пытанне? Калі ласка. Вы шчаслівы? Шчасце. Шчасце. Шчасце, пачуццё ўласцівае дзецям і жывёлам. Яно пазбаўлена біялагічнага сэнсу. Шчаслівыя людзі нічога не ствараюць. У іх свеце няма ні жывапісу, ні музыкі, ні хмарачосаў, ні адкрыццяў, ні інавацый. Усе правадыры, усе вашы героі, яны ўсе апантаны. А шчаслівыя апантанамі не бываюць. Яны не кладуць жыццё на барацьбу з хваробамі ці на тое, каб узняць самалёт у неба. Шчасліўчыкі не пакідаюць следу. Яны жывуць, каб жыць. Яны на зямлі не больш, чым спажыўцы. Не тое, што я. Не тое, што вы, вядома. Вядома. Усяго найлепшага. Сцена 5. Узбярэжжа мора, агні, знаёмы бар. За вакном усё тое ж утульнае вечаровае жыццё. Па-ранейшаму усміхаецца наведнікам прыемны бармен. Мужчына спыняецца ў ценю, назірае. Я ведаю, табе хацелася мець звычайнага тату, які нікуды не з'язджае, незнакаміты, якому хапае позірку пары вачэй. Тваіх. Але я быў для гэтага дуже важнай асобай. Я не вадзіў цябе ў школу, не трымаў цябе за руку, не дапамагаў табе задзімаць свечкі на торце і ніколі не засынаў у тваім ложку на паўдарозе да нашай 4-й за ноч казкі з тваёй шчакой на маёй ключыцы. Зараз ты пагарджаеш мною за тое, што ўсе мае секунды я прысвяціў працы, але я іх прысвяціў прынамсі хоць чамусьці. А чаму прысвяцілі жыццё бацькі тваіх сяброў? Барбекю да гольфу? Чартарным рэйсам да тэлесерыяла? Што яны пакінуць пасля сябе? Калі ты толькі нарадзіўся, здарылася нешта. Ты заплакаў так гучна, што са мною ўпершыню адбылося дзіўнае. Мне першы раз зрабілася балюча за некага яшчэ. І я не змог заставацца побач з чалавекам, што мае надо мною падобную ўладу. Рэзка адварочваецца, сыходзіць. Бармен у зале, нібы штось адчуўшы, кідае трывожны позірк у вакно. Сцена 6. Бальнічны хол. Фікусы, чырвонае крэсла. Дзяўчынка зацікаўлена падыходзіць да дзвярэй, што вядуць на пажарную лесвіцу. Зазірае ў вакенца. Адтуль на яе сярдзіта пазірае мужчына у клубах цыгарэтнага дыму. Твои бацькі дрэнна цябе выхавалі. Чаму? Чаму? Ты павінна была перапалохацца да паўсмерці пры выглядзе 45-гадовага дзядзькі, які дыміць на пажарнай лесвіцы, што паравоз, вылупіўшы на цябе свае вочы. У цябе таксама рак? Так, А ты знакаміты? так. Ты ёсць на малюнку ў газеце. У мяне не такі рак, як у цябе. Чаму? Чаму? Таму што калі паміраюць 5-гадовыя дзяўчынкі, пра гэта нідзе не пішуць. Дзяўчынка паціскае плячыма, ідзе размалёўваць крэсла далей. Мужчына выходзіць у хол. Нельга маляваць на мэблі. Калі ў цябе рак, то можна. Ніхто нічога не скажа. А як яго клічуць? Русік. Гэта таму, што ў цябе не атрымліваецца сказаць трусік? Яго клічуць Русікам, таму што яго так клічуць. Прабач. Не цяжка скеміць, між іншым, нават калі ты дарослы. А хочаш пагуляць? Не.
Мне сумно. Погуляешь со мной? Не, Ну чому? потому что я менавіта такі. Кажу не, калі 5-гадовае дзіця, што памірае, просіць з ім пагуляць. А ты таксама адважны? Чаго? Усе кажуць, што я адважная. Не трэба быць адважнай. Калі табе страшна, дык бойся. Усе, хто выжыў, толькі так і робяць. А ты яе боишься? Тетку с папкой. И я. Збіраецца ў палату. Паслухай, я не злодзей. Я нават разумею, што раку варта было б захоўваць узроставае абмежаванне. Карацей, я пастаю і прасачу, каб яна сёння не прыйшла. Дзяўчынка усміхаецца і ідзе ў палату, размаўляючы з цацкай. Іх галасы паступова губляюцца. Ну что, погуляем? Давай, толькі в іншае пытанне. Добро. Так. Кого ты покличешь на наступный день на родину? Я покличу маму, тату, бабулю, дядулю. О, яшчэ дядьку з бальніцы. Сцена 7. Вечаровае ўзбярэжжа. Утульныя агні бару. Мужчына стаіць ля самага мора і здалёк назірае за бесклапотным жыццём у вакне, дзе бармен разлівае напоі. Колькі разоў я марнаваў твой час. А парому данію на раствор. Твоя мама пілавала мяне, каб я ладзіў для цябе нешта запамінальнае, хоць бы раз на год. Мяркую, ты ў курсе. Апошні раз мы ездзілі, калі табе было 14. Я навучыў цябе гуляць у покер і паказаў, як вызначаць лузераў. Гэта слабыя мужчыны з моцнай выпіўкай. За іх кошт можна пажывіцца. Яны не разбіраюцца ў гульні. Ты выйграў 600 крон. Я хацеў працягнуць, але ты паглядзеў на мяне ўмольна і сказаў: 600 дастаткова, тата. Ты заўсёды быў з тых, каму ўсяго дастаткова. Памятаю, ты патэлефанаваў мне ў дзень народзінаў, сказаў, што ўласкаваўся на гэтую працу. Я мог бы даць табе працу. Я даў бы табе 100 пасад, але ты зрабіўся барменам вініл-бару. Я спытаў: ты задаволены? Ты адказаў: мне гэтага дастаткова, тата. Дастаткова. Таму што ты ведаў, як я ненавіджу гэтае слово. А гэтыя 600 крон. Ты потым зайшоў у ювелірку і набыў на гэтыя грошы завушніцы. Мне спатрэбіўся год, каб зразумець. Завушніцы ты набыў не дзяўчыне, якую ты збіраўся склеіць, а маме. Больш ты ў покер не гуляў. Мне не пашэнціла з табой. Я хацеў зрабіць цябе цвёрдым, а ты вырас добрым. Не пойду. Я не наважуся распавесці табе пра сваю хваробу. Не вытрымаю твоего спачування. Сцена 8. Мужчына ў холе, адзін. Сядае на чырвонае крэсла. Падыходзіць жанчына ў шэрым швэдры. Значится, только час. Я ведаю, хто ты. Ты смерть. Я не смерть. Я не моя профессия. Моя справа — доставка и отгрузка. Доставка и отгрузка. Я... Ты так занятый собой, что уявляешь, что я весь час гоняюсь за тобой. А я только приглядала за тобой. Вось же знайшла себе улюбленца из усіх придурков. Улюбленца? Мець улюбленца у нас заборонено. Мы не повинны отчувать боль. Мы не повинны отчувать. Але я не моя профессия. Я маю власные інтереси. Які? Я вяжу!
Клас. Серьезно? Классно, шведов. Подобається? Ты пришла сюда, каб забрать меня. Я готова. Да не, я пришла не за тобой. Аку. Аку. Завтра ты доведаешься, что здоровый. Ты проживешь еще долго-долго. И у тебя будет час зробиться таким, яким ты хочешь быть. Разварочваецца, ідзе па калідоры ўглыб да палаты дзяўчынкі. А ты за... Усведамляе, кідаецца наўздагон. Стой. Нет. У меня для тебя есть кандидатура. Выцірае папку, нясецца прэч з аддзялення. Того, что ты помрешь, недостаткова. Каб вызволить место для життя этой дзяўчынкі, трэба цалкам знішчыць чыёсьці іншае жыццё. І я павінна буду выдаліць увесь яго змест. Так што, калі ты аддасі сваё жыццё, яно знікне. Ты не помрешь, тебе навогул не будзе. Про тебе ніхто не згадае. Тебе тут ніколі не было. Я згодны. Жыццё за жыццё. Добро. А ты разумеешь, что гэта азначае? Так. Не. Не! Ты гэтага не разумееш. Хадзем, я табе покажу. Перад імі в акно вінил-бара у пустой зале прибираецца бармен. Жанчына показвае на бармена. Гляди уважліва. Калі ты аддасі жыццё за жыццё той дзяўчынкі з бальніцы, гэта будзе азначаць, што яго, твайго сына ў цябе ніколі не было. Не. Я ж казала, вы люди лічыце, што гатовы аддаць жыццё, толькі пакуль не разумееце, што гэта азначае. Вы жа падданны ўласнай спадчыны, а? Вы ж не перанесеце таго, што памрэце, і на вас забудуцца. Але калі я помру... Да ты не помрешь. Ты будешь выдалены. А калі мяне не мой сын таксама... А твой сын застанецца жыць. А ўсё, што ты пакінуў пасля сябе, захаваецца. Толькі будзе лічыцца пабудаваным кімсьці яшчэ. Твои следы задзьме дашчэнту. Цябе нібы ніколі не існавала. Я сядзеў тут і глядзеў на яго кожны вечар з таго часу, як захварэў. Я гэта ведаю. Груба стукае ў дзверы бара, бармен адчыняе, і яна нахабна ўваходзіць у залу. Пиво! Пиво, будьте ласкавы. Ой, пробачьте, у нас, на жаль, зачинено. Ой, тата! Тата! Что ты, як ты? Заходь! Пиво! Пиво, будьте ласкавы. Зараз, я дома. Тата, ты что будешь? Каву. Як я рада, что ты, сустрэў кагосьці, змееш, твайго ўзросту. Мне так шмат трэба табе сказаць, што баюся, буду маўчаць як ідыёт. Ты сядай, тата, сядай. Бармен выцірае стойку, расстаўляе посуд. Бацька назірае за ім. Ты заўжды неяк бясшотна дакранаўся да рэчаў, нібы яны пульсуюць. Я люблю гэта ўсё. Гэты бар, яго наведнікаў, гэты горад, яго людзей. І нават непапраўную футбольную каманду. І нават яе. А ты ніколі не шукаў іншага жыцця? Не. А навошта? Мне гэтага дастаткова. Дастаткова. Ты нават не разумееш, якая гэта каштоўнасць. Жанчына дапівае келіх, ківае мужчыну.
час ісці. З Рождеством, тата! Я ганарусь тобой, сынок. Сцена 10. Ночь, паром, хвалі набягають. Жанчына і мужчына над морем. Ён хоть штосьці успомніць? Ведаеш, толькі часам на імгненне яму здасться, але потым так. А дзяўчынка? Яна пражыве столькі, сколькі ёй належыць. Ты проглядишь за ним? Ах, ну да. Вам же нельзя. Насамрэч, я ніколі не любіла правіла. Скачуть у бездань ночного мора і неба. Тата, я боюсь. Ты жартуешь. Як можна бояться ночного неба? Боюсь. Але чому? Зірні зорки, які пригожі там, наверсі. Зорки унізе, под нами. Ти нічого не будеш. Я докладно ведаю. Я боюсь звалиться туды, у тему. Я ж таки легкий, а земля так хутко крутится. Ну, хто тобі такое сказав? Насамрэч, ми живем у глибокій, утульній пячорі. А небо гэта камень, што ляжыць пры ўваходзе. А зорки? Зоркі. Зоркі гэта шчыліны, праз якія прабіваецца сонечнае святло. Як гэта? Як твае вочы. Твае вочы для мяне тое самае. Маленькія шчыліны, праз якія струменіцца святло. І мне гэтага дастаткова. Ты хутка прачнешся. Сёння раствор. Ты ніколі не сядзеў і не чакаў на ганку мамінага дома. Я ніколі не марнаваў твой час. І я цябе любіў.